Добрый день, поважаныя дзеці, поважаныя гледачы. Сёння мы з вами пазнаёмімся з кнігай Міколы Жыгоцкага «Прыйшоў у жыццё дзеля нас». Гэта нататкі пра лёс і творчасць Якуба Коласа. Мінск. Адукацыя і выхаванне. 2015 год. Дзе плешчуцца нёма на хвалі? Село Миколаевщина размещается на Столбцоўшчыне у Наднямонні, на самом беразе ракі, што цячэ каля вёскі. На фоне маляўнічай прыроды яна выглядае добраўпарадкаваным сялом, з шырокімі вуліцамі, што, паразбягаўшыся па ўзгорках, падабраліся з аднаго боку да цёмнага лесу, з другога да блакітнага Нёмана. Дамы тут таксама прыгожыя, крытыя гонтай, шыферам. У гэтым сяле з даўніх часоў і жыве род Міцкевічаў. Гэта маляўнічы кут з'яўляецца сапраўднай калыскай паэтычнага натхнення і развіцця магутнага таленту песняра беларускага народа. Вёска заснавана, як упамінаецца ў старых геаграфічных нарысах і даведніках, пры ўпадзенні турчанкі ў Нёман. У архіўных дакументах старое сяло Мікалаеўшчына упершыню значыцца ў 1555 годзе. Аднак, згодна з даследаваннямі беларускіх археолагаў, тут выяўлены стаянкі чалавека мезаліту 8-5 тысяч гадоў да нашай эры. У 1866 годзе у Мікалаеўшчыне налічвалася каля 100 драўляных домікаў. Сяло мела непрывабны і убогі выгляд. «Страха на страсе», сведчыць паэт. Хата прыціснулася да хаты, хлеў да хлява, гумно да гумна. У сутычках чалавек можа прайсці толькі бокам. І амаль без усякага намагання можна прабегчы вёску па стрэхах, пераскокваючы з адной на другую. А калі здарыўся пажар, праз гадзіну ад 300 хат засталіся толькі гаручыя галавешкі. Гэта Мікалаеўшчына, маё роднае сяло. Такім я помніў яго з маленства і на працягу доўгіх год. Бойкія сваркі з прычыны і без прычыны. А як ім не быць? Зямля невыгодная пясчаная, ды і тое мала. Удаль бягуць доўгія палосы, гарбатыя, бо аралі, адвальваючы пласты на сярэдзіну ад суседа. Паміж імі амаль непрыкметная, але абавязковая мяжа. Худы сялянскі сабака ніяк не ўмесціцца ў поперак паласы. Хвост ляжыць на паласе ў аднаго суседа, а галава у другога. Такой была вёска Мікалаеўшчына да 1917 года. Цікавая яе гісторыя. Дакументы архіва князя Радзівіла паведамляюць, што памесце Мікалаеўшчыну спачатку купляе князь Лукаш Свірскі ад Рыгора Серпуцевіча Осціка. Пазней яно пераходзіць ва ўладанне Мікалая Крыштафора Радзівіла, які ў 1596 годзе перакупляе яго ад князя Свірскага. А ў 17 стагоддзі Мікалаеўшчына разбудоўваецца ў мястэчка з рыначнай плошчай, абрысы якой захаваліся да нашага часу. Непадалёк ад плошчы, на самым высокім месцы мястэчка, якое да цяперашняга часу называюць Грудком, стаяў касцёл. У 1866 годзе ён быў перабудаваны ў царкву. Пра гэта паведамляюць матэрыялы геаграфічнага слоўніка Каралеўства Польскага, дзе пазначана Мікалаеўшчына, невялікае радзівілаўскае мястэчка
у зліцці Турчанкі з Нёманам. Размешчаная на Мінскім павеце паміж мястэчкамі Магільна і Новым Свержанем. Царква перароблена з каталіцкага касцёла фундацыі Радзівілаўскай, які быў закрыты ў 1866 годзе. Тады ж адбылося прымусовае перахрышчванне сялян Мікалаіўшчыны з каталіцкай веры ў праваслаўную. І менавіта па гэтай прычыне касцёл быў перароблены ў царкву. Якуб Колас у паэме «Сымон Музыка» пра гэтыя падзеі піша так. «Родны край, у Божие імя, у честь касцёлаў, царквоў, паміж дзеткамі тваімі много легла камянёў, много выйшла трасяніны, меч, агонь знішчалі край. З двух бакоў айцы дубінай заганялі нас у рай». Назва сяла Мікалаіўшчына сустракаецца ў дзелавых паперах, а таксама ў коласавых лістах да родзічаў і знаёмых. У другой палавіне чэрвеня прыеду ў Мікалаіўшчыну. Можа, давядзецца быць і ў Мікалаіўшчыне. Успомнілі Мікалаіўшчыну, вас. Мясцовыя сяляне прытрымліваюцца скарочаных назваў. Мікалаіўскі, Мікалаевец. І ў Коласа сустракаюцца гэтыя скарачэнні. Папасварацца нашы мікалаіўцы, пакуль пакосяць свой луг. Ён ведаў, як свае 5 пальцаў, ну да мала ўсіх мікалаіўцаў. Дык, як бачыш, не маю часу шмат пісаць, хоць і хацелася б напісаць табе многа, нягледзячы на тое, што песня твая старая, мікалаіўская. Колесі мікалаіўцы карчавалі ліпава і цёмныя ляды. Мясцовыя сяляне жылі бедна. Зямля была пясчаная, неўрадлівая. Зараблялі на хлеб іншай работай. Хадзілі на сплаў лесу, рвалі карчы для смалы, ставілі метры, займаліся пасадкай лесу. Улады абяцалі палепшыць становішча, аднак і пасля адмены прыгоннага права у 1861 годзе становішча не палепшылася. Абяцаныя 12 дзесяцін зямлі сяляне ўбачылі як свае вушы. Расло незадавальненне, былі хваляванні. Аднаго раза ў ваколіцах Мікалаіўшчыны аднавяскоўцы самавольна высеклі лес князя Радзівіла і на раскарчаваных участках пасеялі зерне. Пачаўся судовы працэс, які цягнуўся 19 гадоў. Пра бунт жыхароў піша Якуб Колас у карэспандэнцыі з сяла Мікалаіўшчыны Мінскай губерні, змешчаная ў газеце «Наша Ніва» за 1907 год, нумар 19. Яго паднялі дзяўчаты, якія адмовіліся садзіць лес і адгаварылі рабіць гэта работніц з іншых вёсак. 12 мая, недалёка ад нашага сяла, паведамляецца ў артыкуле, дзяўчаты, работніцы з чужых вёсак, нанятыя акінчыцкім лясніцтвам, што належыць да багатыроў князёў Радзівілаў, садзілі лес. Плата дрэнная, 15 капеек у дзень. Нашы дзяўчаты і не ходзяць за гэту цану. А дзе вы знойдзеце такую беднату, як у нас? Даведаліся нашы дзяўчаты, што чужыя дзеўкі працуюць. Сабралася іх цэлая грамада. Пабралі яны на плечы галіны і з песняю «Віхры враждебныя» пайшлі на работніц. «Колькі вам плацяць?» – пытаюцца нашы работніцы. «Як вам не брыдка? Вы прыйшлі на наш пругмень, вы адбіраеце ад нас хлеб. І за што вы мардуецеся? Дурныя вы, дурныя!
Вы аднаго хлеба з'ясце больш, як на 25 копеек. Вось так была спынена работа. Паважаныя гледачы, а зараз я прапаную вам паглядзець фотаздымкі. Константин Мицкевич, семінарыст, 1901 год. Маці паэта Ганна Юр'яўна Мицкевич. Гады жыцця 1857-1929. Смольня. Хата, дзе ўпершыню сустрэліся Якуб Колас і Янка Купала ў 1912 годзе. Жонка паэта Марыя Дмітрыеўна, 1912 год. Константин Мицкевич, 1922 год. Якуб Колас з сям'ёй, Юркам, Міхасём, Данілам і Марыяй Дмітрыеўнай, 1928 год. Якуб Колас сярод удзельнікаў настаўніцкага з'езда 1906 года. Койданова, цяпер Дзяржынск, май 1926 год. Якуб Колас сярод студэнтак і выкладчыц Горадскай сельскагаспадарчай акадэміі. Горкі, 1927 год. Рэспубліканскі сход пісьменнікаў БССР. Злева направа. Якуб Колас, Александр Фадзеев, Пятрусь Броўка, Міхась Лынькоў. Мінск, 24 лютага 1948 года. Якуб Колас і Лідія Арабей, 1945 год. Якуб Колас і Янка Купала, 1930 гады. Беларускія пісьменнікі ў гасцях у Якуба Коласа, 1949 год. Адкрыццё мемарыяльных дошак на радзіме паэта, 1961 год. Якуб Колас сярод дзяцей, Балачанка Пухавіцкага района, 1952 год. Якуб Колас з унукамі, 1955 год. Якуб Колас у нумары гасцініцы Москва, Москва, 1956 год. Дзяржаўны літаратурна-мемарыяльны музей Якуба Коласа. Рабочы кабінет Якуба Коласа. Першыя супрацоўнікі музея паэта, 1959 год. Злева направа сядзяць Михаил Лойка, Алена Лойка, Даніла Мицкевич, Леў Мірачыцкі. Другі рад. Алла Швед, Леонард Ліхтарович, Галіна Кавця, Зінаїда Бірыч, Мікола Базарэвіч, Михаил Протасевич, Мікола Жагоцкі. Супрацоўнікі музея Якуба Коласа, май 1974 год. Фотаздымак ракі Нёман. Якуб Колас. Паважаныя дзеці, паважаныя гледачы, калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякуй вам за ўвагу.